Вітаю вас у эфіры «Рацыя». Глядзіце, якая небяспечная сітуацыя ў Беларусі. Ужо зноўку над нашай тэрыторыяй пралятаюць ракеты. Ну і што будзе з Беларуссю, што ўвогуле будзе з Еўропай, са светам? Пра гэта я хачу пагутарыць з чалавекам, які не проста будуе сцэнары там будучыні, абапіраючыся на нейкіх аналітыкаў з Ютуба, а з чалавекам, які абапіраецца на навуку. Вітаю Сяргея Бесараба, навукоўцу хіміка. Прывітанне, спадар Яўген. Рацыя. Ну, з гэтай гібрыдная правакацыя на мяжы з Польшай, з гэтага пачыналася. Цяпер ужо правяраюць боегатоўнасць войскаў на мяжы з Украінай. Гэтаму всё, это можа бы гэта папярэднічае агрэсіі з майго пункту гледжання. І вось ужо зноўку над беларускай тэрыторыяй праляцелі расійскія ракеты. Я перакананы, што мы ў кроку ад вайны. Ну вось, а вам як чалавеку, як падаецца, што будзе ў Беларусі? Ну, ведаеце, я жыву ў рэжыме, скажем так, прадчування эскалацыі, напэўна, ўжо, ну, 4 гады. Ну, не 4, 2, спачатку як бы вайсковай агрэсіі Расіі на Украіну. Вось, і таму для мяне не дзіва, што краіна, якая являецца сатэлітам, амбасадарам гэтай агрэсіі, раней ці пазней атрымае тое, што заслугоўвае. Па поўнай праграме пры гэтым. Да, і як бы гэта не было, скажем так, непрыемна для нас, беларусаў, да, але тая дзяржава, гэта не краіна, гэта менавіта дзяржава ўвязалася ў вайну, яна, канешне, атрымае на гарэхі. І пытанне не ў тым, ці да, ці не. Пытанне ў тым, калі і наколькі жорсткім гэты адказ будзе. Да, разумееце, што у адрозненне ад Украіны Беларусь займае невялікія тэрыторыі, то бок яна прастрэльваецца агулам с украінскай тэрыторыі, як бы, і дроны не будуць пролятаць тысячи кіламетраў, як бы, ім трэба праляцець некалькі там соцен. Ну, гэта вельмі жахлівыя навіны, і, безумоўна, справа ідзе да эскалацыі. Відавочна, што справа ідзе да эскалацыі, і пытанне адное толькі ў тым, калі мы будзем назіраць кульмінацыю і з якога боку мы будем назіраць эту кульмінацыю. Таму што, ну, правакацыі, вось як вы слушна заўважылі, невялікія ёсць, але калі прорве, пытанне, наколькі хутка прорве. І, на жаль, можа прарваць у наступныя дні ці тыдні, мяркуючы па інфармацыйнай павесцы, на жаль. Но як вы думаеце, спадар Сяргей, увогуле вось беларусы вінаватыя ў тым, што адбываецца, ці не? Таму што наступствы могуць быць страшна нават пра это гутарыць. Вінаваты, дарэчы. Вінаваты ў тым, што абыякавасць культывавалі ў сабе гадамі, як бы, да, у тым, што яны, беларусы, мірыліся вось з гэтым навязаным, дарэчы, можа, з Расіяй навязаным наратывам, што моя хата с краю, абы не было вайны, як бы, за ўсё прыходзіцца расплачвацца. Як той Харары казаў, што равучыя дваццатыя, яны выпрабоўваюць сумленне, і за ўсё прыйдзецца расплачвацца. І вось зараз мы менавіта расплачваемся за тое, што не зрабілі раней, за тое, што не зрабілі мы, нашы бацькі, нашы дзяды. Но мы паспрабавалі. Вось мы з вами, напрыклад, паспрабавалі хаця б. І, ну, гэта нам трохі сумленне наша супакойвае, але, канешне, на тую ж эскалацыю яно ніяк не будзе уздзейнічаць, на жаль. Ну, вы сказалі там пра украінскія дроны. Дроны — это не самая вялікая праблема. Я яшчэ пра адну зараз у гэтым эфіры не сказаў. Тактычная ядравая зброя, якая, магчыма, знаходзіцца ў Беларусі, а калі не знаходзіцца, можна за дзень даставіць. І ўвогуле інфраструктура падрыхтаваная, так амерыканцы пра это паведамілі. Но ніхто з экспертаў не можа ясна сказаць. У выпадку ядравай эскалацыі там ці ядравай правакацыі, якія могуць быць наступствы? Ну, разумееце, гэта якраз такі па маёй спецыялізацыі, бо я ж радыяцыйны хімік па адукацыі БДУшнай. То бок радыяцыйныя хімікі, яны якраз такі цікавяцца наступствамі ад радыяцыйнага выпраменьвання на жывыя арганізмы. Але я себе супакойваю чым, калі размова ідзе пра выкарыстанне тактычнай ядзернай зброі і адказ на яе? Тым, што у адрозненне ад хунты цывілізаваны свет разумее, што працягваць ядзерную эскалацыю не мае сэнса. То бок Беларусь невялікая краіна, усе гэтыя месцы прасвечаны спадарожнікамі, яны як на далонях, дзе это захоўваецца. Яны просто скалоцяць усё там звычайнай высокадакладнай зброяй НАТО. Просто пераўтворыць всё гэта ў пустыню. Таму што, глядзіце, з кропкі гледжання. так бы казаць, фізікі, ну, что такое тактычны ядерны зарад, чым ён адрозніваецца ад стратэгічнага? Гэта, умоўна кажучы, такая выбухоўка, дзе выбуховыя гэтыя эфекты, яны дасягаюцца не хімічным выбуховым рэчывам, а за кошт рэакцыі ланцуговага дзялення. Вось, і гэта адрознівае, дарэчы, ядерную зброю ад радыялагічнай, напрыклад, бруднай. Вось як узарваўся той Чарнобыль, шмат хто праецыруе і лічыць, што ядерная бомба — гэта будзе ж тое самае, як узарваўся Чарнобыль. Не, на самой справе вельмі тут галоўны эфект — гэта менавіта велізарны выбух, то бок калі велізарны, там на тысячи тонн трацілу мы узарвалі як бы бомбу, да? І на Украіне вось расейцы зараз, калі кідаюць гэтыя велізарныя бомбы, фабы, там таксама выбухі, яны шмат каму нагадваюць такія у мініяцюры выбухі ядернай бомбы. То бок сэнс такі ж, да, як бы тут можна не канцэнтравацца на радыяцыі, якая, безумоўна, ёсць, не канцэнтравацца на звышвысокіх тэмпературах, а як бы лічыце, што гэта просто велізарная бомба, і наступствы будуць ад яе такія ж, як ад звычайнай бомбы, то бок ну, акрамя эпіцэнтра, дзе ўсё пераўтворыцца ў шкло, дзе будзе варонка, але ў астатнім, да, будуць просто разбурэнні, як ад вельмі, вельмі вялікай зброі. Адзінае паслабленне у тым, што тактычная — гэта зброя, якая выкарыстоўваецца для вырашэння невялікіх тактычных задач, то бок разбурэння, напрыклад, там мастоў ці знішчэння невялікай групоўкі войскаў. То бок і наступствы будуць меншыя, як бы, да, чым ад стратэгічнай зброі міжкантынентальных балістычных ракет, якія, па-першае, пралятаюць як бы тысячи кіламетраў, па-другое, нясуць вельмі магутныя зарады, як бы, якія яшчэ раздзяляюцца там падчас палёту. Тактычнае — гэта нешта малое, і, безумоўна, яно знішчыць, будуць знішчаны людзі, будзе знішчана тэхніка у эпіцэнтры, але агулам, ну, конечно, калі ў Менск трапіць, то Менск полностью накрые ці тым, ці іншым, ці пранікальнай вось гэтым выпраменьваннем радыяцыйным, ці ападкамі. Самае галоўнае — гэта куды будзе накіраваны ветер, будуць ападкі. То бок шкода будзе, але у адрозненне ад Чарнобыля яна будзе кароткатэрміновая, то бок некалькі месяцаў, умоўна, пасля нанясення такога вось удара, як бы некалькі месяцаў, ну, да года небяспека будзе, а потым узровень радыяцыі знізіцца настолькі, што можна будзе без спецыяльна абарончага некага касцюму нават хадзіць по эпіцэнтры. То бок у адрозненне ад бруднай бомбы а-ля Чарнобыль, тут все экалагічней, калі так можна казаць. Калі побач з гарадамі дзесьці будзе прылятаць, людзі будуць гінуць ці не? Ну, калі побач з гарадамі, вы маеце на ўвазе, будзе выбух нейкі ці адказ вось это менавіта натаўскі? Ну вось калі будзе натаўскі адказ побач з гарадамі, ось побач з Асіповічамі, напрыклад, і гэта будзе тактычная ядравая зброя, людзі загінуць? Не, калі на высокадакладнай зброяй, напрыклад, пасля першага пуску натаўскія войскі пачынаюць у адказ высокадакладнай, я падкрэсліваю, не ядзернай зброі, звычайнай высокадакладнай, яны пачынаюць знішчаць вось гэтыя месцы сховішчы, як бы. Ну, мы ж паглядзелі зараз все на Украіне, як працуюць расейцы, дзе у іх плюс-мінус 100 метров, 500 метров, як бы знішчаюць дамы, як бы, іх ракеты, і як працуюць украінская тэхніка, ну, еўрапейская, якая дадзена украінцам. Там дакладнасць метр у метр. То бок дакладна будуць знішчаныя усе вайскоўцы, вось гэтыя калабаранты, все, якія сатэліты і акупанты, яны будуць знішчаны, будзе знішчана іх тэхніка, але, на мой погляд, верагоднасць таго, што загіне нейкае мірнае насельніцтва, вельмі невялікая, бо амерыканская зброя, еўрапейская зброя і людзі, якія ёй кіруюць, яны працуюць як скальпель хірурга, у адрозненне ад расейцаў, якія просто завальваюць, іх асноўная мэта — запалохаць, знішчыць большую колькасць мірнага насельніцтва. У гэтым сэнсе, конечно, еўрапейская кааліцыя, яна гуманная, яна беражэ людзей, яна не дзеліць людзей на сваіх, чужых, яна іх просто беражэ, знішчаючы менавіта вайскоўцаў. Ну, для хаоса і панікі будзе дастаткова. Дастаткова, бо, безумоўна, так хопіць. Рацыя. З-за вайны, вось з-за палітычнага крызіса мы забываемся пра вельмі важныя тэмы. І раз ужо пра ядравую зброю. Мы пачалі размову, то я хачу у вас пытацца. Даруйце, Чарнобыль, так, найбуйнейшая тэхнагенная катастрофа ў гісторыі, і мы маем вось гэтую зону адчужэння, здаецца, там больш за 215 тысячаў гектараў, так? Ну, Я так. калісьці праводзіў расследаванні, значыцца, браў з забруджаных тэрыторый пэўную прадукцыю, а там і людзі жывуць. Ну, вядома, не з гэтага запаведніка, а дзе пражываюць людзі, так? І там было шматразовае забруджванне радыёнуклідамі, это было пацверджана дзяржаўнымі лабараторыямі з пячаткай. Пасля гэтых расследаванняў у Беларусь вярнулі вось гэты РДУ 99 закон. Ну, зараз все, няма ніякіх РДУ 99, няма ніякай увагі да гэтай зоны адчужэння, а мяняецца клімат. Скажыце, калі ласка, вось наступствы Чарнобыля, мы маем небяспеку ад гэтых наступстваў ці можна выдохнуць? Ну, па-першае, адразу скажу, што увагу яны звяртаюць, і пацверджанне маіх слоў — гэта тая, умоўна кажучы, канферэнцыя, якую 26 красавіка гэтага года зрабілі, так бы казаць, людзі, датычныя да ядернай бяспекі. Гэта просто была некая пачварная канферэнцыя, як блазнерства, як бы, ну, але яна была. Вось, і там замест РДУ, там як бы нам, так сказать, так бы казаць, прамым тэкстам сказалі, што замест вось гэтых РДУ уводзіцца новыя нарматыўныя патрабаванні, уводзіцца такая з'ява, як нарматыўна чысты прадукт. То бок, разумееце, ўжо як бы здаровы глузд нічога не раляе, што ёсць радыяцыя, там нічога не раляе, што у тебе есть твой дазіметр, які паказвае забруджанне, там спектраметрычны, да? Таму што ёсць нарматыўна чыстая прадукцыя. То есть, то бок прадукцыя, якую нейкі чыноўнік, як бы малаграматны ці агулам звар'яцеўшы, вырашыў, што вось гэтыя лічбы, яны нарматыўна дапушчальныя. То бок нікога не хвалюе, што, напрыклад, плутонія ва ўсім свеце цывілізаваным плутонія не павінна быць агулам, напрыклад, у ежы там дзіцячай ці ў малацэ, да? Беларускі чыноўнік, звар'яцеўшы, вырашыў, што гэта нарматыўна дапушчальна. Это па-першае. Па-другое, вось вы зараз скажаце, у пачатку казалі пра эскалацыю, пра тое, што ізноў на мяжы з Украінай як бы пачынаецца эскалацыя, ізноў яны будуць нешта будаваць там, нейкія фартыфікацыйныя збудаванні, кавырацца, рыць гэтыя акопы. У 22 годзе, калі расейцы ехалі праз вось эту зону забруджання, я як бы просто там біў трывогу па ўсіх каналах, якіх толькі мог, потому что кажу: «Хлопцы, яны паднімаюць глебу забруджаную, яны перамешваюць глебу, яны вяртаюць радыенукліды, якія за 30, за 40 гадоў амаль схаваліся як бы ўжо на нейкую глыбіню, яны паднімаюць іх наверх». І ўсё гэта са зменамі клімата, а змены клімата, яны вельмі добра заўважны і ў Беларусі, таму што павялічваецца колькасць пылавых бур, асабліва на поўдні, вельмі інтэнсіўныя, вельмі моцныя пылавыя буры. І не толькі тут не патрэбна навукоўцы, як бы паглядзіце ў тых жа інстаграмах ці у тиктоках, людзі здымаюць вось гэтыя пылавыя буры маленькія. Там, сям, у Лельчыцах, у Мозыры, як бы на полях, на дарогах, усюды здымаюць. То бок гэта ўжо павінна было як бы сказаць, што, хлопцы, что-то не тое робіцца. Клімат змяняецца, колькасць пылавых бур і іх магутнасць павялічваецца. І пры гэтым з другога боку раскопваць забруджаныя тэрыторыі, перамешваць эту глебу. Гэта што ўсё значыць? Тое, што радыенукліды будуць міграваць, па-першае, яны і павялічваецца іх мабільнасць всех радыенуклідаў. А па-другое, яны будуць міграваць вышэй, то бок паўночней, яны будуць міграваць з забруджанага поўдня на поўнач, на цэнтр. То бок, ну, на мой погляд, это просто жахлівая перспектыва, з якой, ну, мы павінны лічыцца, безумоўна. Бо лягчэй не будзе. Яны, акрамя таго, што збіраліся будаваць фартыфікацыйныя збудаванні на мяжы з Украінай, яны ж яшчэ і спрабуюць працягнуць ідэю будаўніцтва могільніка для радыактыўных адходаў на забруджаных тэрыторыях. То бок ізноў яны будуць раскопваць гэту зямлю, рухаць туды-сюды гэтыя радыенукліды, зафіксаваныя самой прыродай. Усё насуперак. Таму як бы, безумоўна, зараз у нармальнай краіне патрэбны быў бы вельмі жорсткі дазіметрычны кантроль, пратэсты, як бы, але гэта не пра Беларусь, на жаль. Спадар Сяргей, ну вы падымаеце трывогу як навуковец, перастрахоўваецеся, ці гэта можа рэальна адбіцца на нашых людзях? І, конечно, будут наступствы. На здоровье будут наступствы. Ну, разумееце, вось я калі ў свой час, вайсковая кафедра ў мяне была РХБЗ, і там адзін з настаўнікаў як бы сказаў такое выказванне, якое я запомніў на ўсё жыццё. Калі занадта будзеш перасцерагацца, ну і нічога не здарыцца. Ну, пасмяешся, як бы, з хлопцамі пасядзіш. Як бы. Калі недастаткова перасцеражэшся, будзеш хараніць людзей. І я вось увесь час падыходжу так. То бок лепш трошкі больш зрабіць, як бы напалохаць, чым нешта прапусціць. Бо калі прапусцім, то наступствы будуць адчуваць не толькі мы, але дзеці і нашы ўнукі. І вось радыяцыйная бяспека — гэта менавіта тое, на што трэба звяртаць максімальную увагу. Як я нават зараз сказаў вось, пра нацыянальную ідэю беларусаў. Нацыянальная ідэя беларусаў — гэта радыяцыйная гігіена з дзяцінства. Ведаеце, мае сцэнары, якія я апісваю на каналах «Рацыя» і «Пара», некаторыя называюць апакаліптычныя. Тут адзін вядомы музыка назваў мяне «говорящая голова», якая кажа пра вайну, але ўжо хутка ўсе пабачаць, што вось гэтыя сцэнары, на жаль, яны рэальныя. Ну, я хачу зараз адысці ў бок ад Беларусі, таму што, на жаль, вот вось гэтая тэма вайны, яна зацьміла іншыя праблемы. Вось нідэрландцы паднялі пытанне таяння льдоў у Арктыцы, я так разумею, што можа падняцца не вельмі так істотна, но падняцца ўзровень сусветнага акіяну, вось гэтых водаў, і што ўвогуле зменіцца салёнасць вады, можа спыніцца гальфстрым. І ўжо нават праз некалькі год, калі я всё правильно зразумеў на ўзроўні абывацеля, і это можа замарозіць просто паў Еўропы, а яны не падрыхтаваныя. Клімат можа стаць там, напрыклад, як у Сібіры, а ў іх ні батарэі, нічога, ні адзенне не прыстасаваныя, і просто здарыцца калапс у Заходняй Еўропе. Ці варта сур'ёзна да такіх вот сцэнароў ставіцца? Ну, до такіх сцэнароў, безумоўна, трэба ставіцца з цікаўнасцю. Скажем, сур'ёзна ці несур'ёзна — это іншае пытанне, але з цікаўнасцю дакладна трэба ставіцца, таму што гэта, мабыць, чуў звон, але не ведае, дзе ён, той як бы галандзец. Таму што насамрэч клімат змяняецца, і ўвесь свет зараз перажывае вось наступствы глобальнага пацяплення. Таму большасць экспертаў, напрыклад, у рызыкі, доўгатэрміновыя рызыкі, яны ўносяць тое, што чалавецтва не зможа справіцца з наступствамі глобальнага пацяплення. Гэта вось асноўны доўгатэрміновы рызык. Таму, безумоўна, мы будзем назіраць до конца стагоддзя дык дакладна менавіта наступствы глобальнага пацяплення. Самае цікавае, што фізічных, скажем так, з'яў ці фактараў, якія маглі ахалодзіць гэта ўсё і зупыніць, іх няма. Іх просто няма. І тут, на мой погляд, галоўнае — гэта тое, што будзе, канешне, павялічвацца ўзровень мирового акіяна, будзе раставаць ледзяны шчыт Антарктыды, безумоўна, будзе знікаць вечная мерзлата, вось гэта, якая ў Арктыцы была. І нават, скажу так, бачыў одну справаздачу, нават калі мы вернемся до той тэмпературы, якая была 150 гадоў таму, мы ўсё роўна не запаволім разбурэнне ледзянога шчыта Антарктыды. Нічога не зробім. З гэтым трэба ўжо як бы жыць і нешта спрабаваць рабіць. Вось, умоўна кажучы, разлікі паказваюць, што за 500 год узровень сусветнага акіяна падымецца на 15 метраў. 15 метраў. Да, ну, то бок атрымоўваецца 3 метра ў стагоддзе ці 3 сантыметра ў год. Здаецца, невялікая такая колькасць, як бы, ну, 30 сантиметраў за дзесяцігоддзе. Да, да гэтага можна падрыхтавацца. На шчасце, глобальныя змены клімата, яны як бы не знянацку, яны ідуць паступова. І гэта як з тым аповедам пра лягушку, якую калі пра жабу, якую калі кінуць у кіпяток, то яна у кіпень, то яна выскачыць, а калі яе пакласці ў холодную ваду і паціхоньку грэць, то яна як бы зварыцца. Так же і людзі. З-за таго, што паступова па 3 сантыметра будзе павышацца гэты ўзровень, то для ўсіх это будзе, ну, як звычайная рэч. Вось. А што можа быць незвычайным, гэта звязанае з пацяпленнем метэаралагічнай з'явы. Это вось як тыя буры, пра якія я вам казаў. Сюды ж можна і тарнада унесці, і яшчэ шмат такіх вельмі, і град, шмат непрыемных. метэаралагічных з'яў, і вось яны менавіта будуць забіраць жыцці людзей. Это таксама, як бы, на меркаванне экспертаў, найбольш такая відавочная, асязальная пагроза, так бы казаць. Ну а што датычна палітычных наступстваў пацяплення, то безумоўна, мы, магчыма, будзем назіраць бітву за Антарктыду. Гэта ж рэсурсы. Тое, што спаўзае ледзяны шчыт, гэта як бы рэсурсы. Антарктыка таксама рэсурсы, шэльф таксама рэсурсы. І буйныя краіны, вось Кітай, як бы арктычны клуб, то есть антарктычны, да, яны будуць змагацца за рэсурсы, а гэта, магчыма, прывядзе да войнаў. Да таго ж гэтыя кліматычныя змены моцныя, яны як бы ізноў жа відавочна будуць прыводзіць да вымушанай міграцыі. То бок могуць з'явіцца вадзяныя войны, як бы, войны за ваду, войны за больш, скажем так, камфортная для жыцця тэрыторыі, і, безумоўна, будзе міграцыя, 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 міграцыя. Вось да гэтага трэба рыхтавацца, трэба гатавацца ўжо зараз. І, на жаль, вось як я сказаў, ну, нічога мы не можам зрабіць для таго, каб неяк зменшыць вось гэты працэс, каб неяк яго зупыніць. Ну, нічога не зробім, бо гэта у межах, скажем так, геалагічных эпох, гэта звычайная з'ява для нас, для людзей, як бы з працягласцю чалавечага жыцця там 70-80 гадоў, як бы, гэта, безумоўна, як бы шакуючая інфармацыя, але з кропкі гледжання існавання планеты, то гэта звычайная рэч. Ну, бачыце, вы казалі пра войны з-за рэсурсаў. Питная вода, якасная питная пресная вода — это якраз таки той рэсурс, можа быць, галоўны рэсурс для Беларусі. І таксама Галоўны. тут трэба задумацца на фоне таго, што вынайдуць, хутчэй за ўсё, тэхналогіі тэрмаядравага сінтэза і электраэнергія стане таннейшая шматразова. Якія рэсурсы стануць самымі такімі галоўнымі? Так, атрымліваецца, вода, земля, і это вось зямля ва Ўкраіне, вода ў Беларусі, і тут таксама з розных бакоў могуць на нашу краіну пазіраць. Так, ну, глядзіце, яшчэ зараз вельмі важлівы рэсурс — это рэдказямельныя вось это элементы, таму што не трэба забываць пра тое, што энергію выпрацаваць добра, калі яна ёсць, але яе важліва назапасіць. І акумулятары, і накірункі, якія звязаныя з акумулятарамі, гэта вось самы такі балючы мейнстрым, які зараз цікавіць усіх. Як бы, і тут такіх асаблівых прарываў няма. Все пакуль носяцца з гэтым літыем і павялічваюць яго маштабы вытворчасці. Ну, а літый — гэта, безумоўна, як бы рэдкія землі. Таму складана тут сказаць, конечно. Афрыку нездарма Кітай цікавіцца вельмі Афрыкай. Вось паглядзіце, як бы, да, Афрыка нікому не патрэбна, акрамя Кітаю. Кітай пачынае сваю экспансію ў Афрыку. Чаму? Таму што там велізарныя сховішчы рэдказямельных элементаў. А гэта ўсё акумулятары. Ну, мы ў цікавы час жывём. Мы, безумоўна, жывём цікавы час, як бы. Іншая справа, што ці зручна нам будзе ў ім жыць. Рацыя. Спадар Сяргей, вы ўжо колькі год жывяце на захадзе, у Еўропе, у Еўразвязе, даруйце, таму што Беларусь — это таксама Еўропа, нават цэнтр. У мяне такое да вас пытанне. Хвалююся я ў тым ліку за Еўразвяз, таму што, на жаль, на выклікі яны павольна рэагуюць. Я лічу, што з вайной ва Ўкраіне не падрыхтаваныя былі і сябе ж вельмі моцна падстаўляюць і не могуць усвядоміць для сябе рызыкаў, так? Што ўвогуле вялікая пагроза заходняй цывілізацыі. І глядзіце, вы ўжо сказалі пра праблему міграцыі, так, куды будуць уцякаць? У заможныя краіны, так? І некаторыя мігранты, як вядома, не хочуць інтэгравацца, значыцца, і ствараюць пэўныя пагрозы. Плюс, на жаль, вось маецца адыход ад традыцыйных каштоўнасцяў, на якіх заходняя цывілізацыя будавалася, і гэтак далей. Як вы лічыце, ці можа нас чакаць заход еўрапейскага сонца? Ну, тут, шчыра кажучы, калі глядзець на Европу агулам, то мне дакладна, ну, складана як бы прагназаваць, але калі глядзець на нейкія асобныя краіны, напрыклад, вось тая Польша, у якой даволі высокі ўзровень, так бы казаць, і інерцыйнасці грамадства. Ну, Польша — гэта касцёл. І так жа, як нейкая там Чечня — гэта іх мечеть, Польша — гэта касцёл. І гэта вось у дадзены час зараз гэта ўжо не замшэласць, а гэта менавіта той фундамент, які можа дапамагчы устойлівасці краіны. І в гэтым сэнсе мне вельмі падабаецца Польша, таму што вось яны ўсё ж такі маюць павагу, выхаваны нават моладзь, яны выхаваны, яны ўпіталі ў сябе менавіта і еўрапейскія каштоўнасці, але яны маюць вельмі моцны бэкграунд. Вось, менавіта палякі. І в гэтым сэнсе, конечно, трэба разглядаць вот краіны з кропкі гледжання такой, так бы казаць, міграцыйнай устойлівасці. Германія ў гэтым сэнсе, мне падаецца, Рызыкуе. слабей рызыкуе, так. Французы. Але вось палякі, французы таксама, да. Вось, але палякі недрэнна. Ну, не дарма як бы Польшу называюць развіваючыся краінай, то бок перад ёй адчынена будучыня. Перад ёй адчыненая будучыня, і у палякаў ўсё для гэтага ёсць. Яны як бы добрыя інжынеры, у іх шмат добрых навукоўцаў, яны ганарацца сваімі навукоўцамі, разумееце? Для мяне гэта было такім шокам, што палякі моляцца на сваіх матэматыкаў. Уявіце, як бы, і вось гэта для мяне вельмі добры паказчык. І яны ўсё змогуць, яны дакладна перажывуць, бо ў іх грамадства, вось як я ў Лукашуку казаў про тое, што мяне вельмі ўразіла, як палякі абаранялі сваю частку Белавежскай пушчы, калі пачалі выразаць дрэвы. Вся Польша ўзнялася. Разумееце, як бы індывідуалісты індывідуалістамі, як бы, але калі пачалі рэзаць іх зеляніну, іх дрэвы, вся Польша ўзнялася, як бы, незалежна ад узросту, адным махам. То бок не, тут не спрацуе нават моцная жорсткая міграцыйная нейкая атака, як бы гібрыдная, яна дакладна не спрацуе, бо супраць гэтага народ. А і на сваёй зямлі прытым. Ну, польская нацыя моцная, глядзіце, колькі ўжо стагоддзяў існуе ўвогуле Польша, назва так дзяржавы. Усю дарогу так паўсюль памяняліся назвы амаль, палякі захавалі, а тут яшчэ такі дэмаграфічны падарунак, самім не трэба праблему вырашаць. Сотні тысяч беларусаў, колькі тут украінцаў, это ж просто падарунак. Галоўнае, каб нас тут не пачалі ганяць, а я думаю, што калі пачнецца эскалацыя з тэрыторыі Беларусі, тут і беларусам можа дастацца. Але, спадар Сергей, мяне, канешне, ў першую чаргу цікавіць Беларусь. Я часам транслюю такія наратывы, сваю веру, што Беларусь можа стаць першай краінай свету. Ну, у ліку першых краін свету. Як вы лічыце, вы верыце ў такую перспектыву? Я ўвесь час про гэта кажу. Ну, правда, у меня, я, может, з вами мы трошкі не сходзімся ў сваіх меркаваннях. На мой погляд, беларусы могуць стаць лепшымі менавіта як тэхнічная нацыя, як прыборабудаўнікі. Гэта, дарэчы, я рацыі у каментары казаў про тое, што я веру, што асноўнай крыніцай дохода Беларусі будучыні можа стаць экспорт тэхналогій медыцынскіх, айцішных, як бы прыборабудаўнічых. То бок у нас нацыя інжынераў, прыборабудаўнікоў і навукоўцаў. І нягледзячы на тое, што гэта ўсё знішчана зараз і да ўзроўня просто смецця гэтых выкшталцоных людзей давялі, але калі глядзець у такой перспектыве, як бы, то я не бачу прычыны, якія б не дазволілі гэта зрабіць. У нас вельмі адукаваны народ, вельмі беларусы гэта, разумееце, як вот я скажу, беларусы гэта выкшталцоныя еўрапейцы, якія прымусова былі заціснуты вось у гэту вязніцу азіяцкага вар'яцтва. Разумееце? І зараз я вось увесь час назіраю, таму што, ну, беларусы сапраўды еўрапейцы, простыя, розныя, як бы яны менавіта не да мангольскіх вось гэтых каранёў цянуцца, як расейцы. Як бы. Яны еўрапейцы, яны вельмі блізкія да палякаў. Я вось увесь час кажу, што і палякі гэта адчуваюць. Можа, са мной хтосьці не згадзіцца, ёсць такія меркаванні пра тое, што палякі да беларусаў дрэнна. Я ў прынцыпе не бачыў нічога дрэннага з польскага боку, і больш за то, няма ў свеце краіны, якая для беларусаў зараз у равучае 20, калі нам спатрэбілася больш за ўсё іх дапамога, зрабіла для беларусаў, чым Польша. Ну, няма такой краіны, як бы я гатоў з любым спрачацца на гэты конт. Вось, таму я думаю, все шансы ёсць, калі у нас ёсць на каго раўняцца, ёсць у каго браць вопыт. Зараз вот, дарэчы, палякі святкавалі 20-годдзе ў Еўразвязе, як бы, і глядзіце, 20 гадоў, дзе Польша, і 20 гадоў, дзе Беларусь. Гэта самы відавочны такі адказ на тое, як бы, з кім нам патрэбна быць. Тым больш, што ўжо ў гісторыі мы разам былі, была унія, былі партнёрскія адносіны, гутарка ж не пра тое, каб у склад Польшы ўваходзіць. Гутарка пра партнёрскія адносіны. Партнёрскія, так. Менавіта, ну, у нас паміж нашымі краінамі, паміж нашымі народамі няма культуралагічнага бар'ера. У нас нават ежа, блин, падобная. Бы не кажучы уже пра мову, тое, што беларусы як бы разумеюць палякаў, палякі разумеюць беларусаў. Там сказаць яшчэ штосьці цяжкавата, а паразуменне ёсць. То бок мы культуралагічна блізкія народы, і такога не шмат вот менавіта з еўрапейцаў. Ну, я толькі чэхаў бачу і палякаў, ну, можа, славакі. Менавіта культуралагічная блізкасць — гэта вельмі каштоўная рэч. А на Беласточчыне, адкуль мы зараз вяшчаем, збольшага тыя ж самыя людзі, тыя ж імёны, тыя ж прозвішчы, толькі машыны трошкі ездзяць розныя. Рацыя. Спадар Сяргей, раз мы загаварылі пра адметнасці, я хачу спытацца пра рэжым у Беларусі. Дарэчы, я прагназую, што унутры рэжыма ў Беларусі хутка здарыцца міжусобіца. Лукашэнка страціў паўнату улады, стаў такім вось адміністратарам. Канешне, гэтым незадаволены. Сітуацыю кантралююць пракрамлёўскія генералы, добра нам вядомыя: Вальфовіч, Карпянкоў і гэтак далей. Лукашэнку это не падабаецца. Мне здаецца, што ён сёння прыкідваецца, што ён змірыўся. На пенсію яму ісці рызыкоўна, заб'юць, што з сынам Януковіча здарылася, так? А Пуціну Лукашэнка насаліў у 10 разоў больш, чым Януковіч. І я думаю, што ён зараз чакае эскалацыі для таго, каб рабіць рознага кшталту кульбіты. Шэраг экспертаў са мной пагодзіцца, што ён яшчэ праявіць сябе, значыцца, будзе змагацца там за выжыванне палітычнае, што ён у гэтым алімпійскі чэмпіён. Ну і все, это нагода для канфлікта, здарыцца міжусобіца. Но я хачу у вас пытацца пра адметнасць рэжыма ў Беларусі. Некаторыя параўноўваюць з рэжымам вот Садама Хусейна, Муамара Каддафі, што вот такі вось будзе канец, все знішчаць на капоце пікапа ці павесяць. Некаторыя кажуць, што вот як рэжым Салазара ў Партугаліі ці рэжым Франка ў Іспаніі, загінуць сваёй смерцю. Як вы думаеце, што будзе з рэжымам у Беларусі і ўвогуле чым ён адметны? Ці ёсць тут нейкая унікальнасць? Беларускі рэжым адметны самім Лукашэнка, таму што ён выкшталцоная палітычная жывёла. Гэта вось калі б мы уявілі нейкую жывёлу фантастычную, якая магла б ідэальна была падрыхтавана для жыцця ў палітычным акіяне, то Лукашэнка — гэта яно. Вось, што датычна рэжыма, то яго адметнасць вось такая відавочная, на мой погляд, да, гэта адсутнасць абсалютна усялякай эстэтыкі. Разумееце, вось нават той жа рэжым гітлераўскай Германіі, як бы там значная частка як бы удзялялася эстэтыцы гэтага рэжыма. Ну, все, напэўна, ведаюць пра адзенне для салдат, якое праектаваў Хьюга Босс. Пра гэта шмат разоў уже казалі. А вось у беларускага рэжыма адметнасць — гэта поўная адсутнасць якой бы то ни было эстэтыкі. Нават, скажем так, і адсутнасць эстэтыкі, і антыэстэтыка. Вось паглядзіце, яны ўвесь час спрабуюць зрабіць нешта шэрае, нешта мярзотнае, нешта такое, каб выклікала ў людзей просто абсалютнае адтаржэнне. Для чаго гэта робіцца? Вось гэта мне нагадвае там працы некаторых, скажем так, псіхолагаў, якія менавіта сацыяльных псіхолагаў, якія кажуць, што першая важлівая такая рэч для дэпрывацыі успрымання чалавекам акружаюць наваколля — гэта як бы забраць у яго прыгажосць, забраць колеры, забраць эстэтыку, бо эстэтыка як бы яна рухае чалавека все-таки да свабоды. І вось лукашэнкаўскі рэжым, ён відавочна адметны тым, что там абсалютная антыэстэтыка, абсалютная антыэстэтыка. Паглядзіце, вось як яны ўсё робяць, гэтыя, нават пачынаючы ад нейкіх там афішаў невялікіх да гэтых іх мерапрыемстваў, да музыкі, да ўсяго, гэта абсалютны, ну, крынж, як зараз кажуць. То бок это мэтанакіраваны, яны вось так глушаць людзей. Гэта па-першае. Па-другое, як бы і з сябрамі мы часта абмяркоўвалі падабенства рэжымаў. Тут, на жаль, справа ў тым, што беларускі рэжым у адрозненне ад той жа Гішпаніі ці іншых краін, ці нават вось Румыніі, да, яму дастаўся аб'ект, ну, даволі зручны: беларуская нацыя, якая яшчэ фармуючаяся як нацыя. Гэта вось спадар Латышонак любіць на гэты конт разважаць, і я з ім згаджуся. Ён дзеліць нацыі на тыя, якія ўжо сфармаваліся у гарніле гісторыі стагоддзяў, як бы, да, нацыі, якія не сфармаваліся, і нацыі, якія фармуюцца. Вось в гэтым сэнсе ён лічыць беларусаў не сфармаваўшыся нацыі. То бок калі мы глядзім нейкія рэжымы, ну, напрыклад, Румыніі, румыны ці палякі ці чэхі, яны былі сфармаваўшыся нацыі, і гэта дыктатура там савецкая в асноўным, як бы, да, яна нагадвала, умоўна кажучы. Леў, якога былі спутаныя ногі, на якім сядзеў паразіт і піў яго кроў. І леў просто дачакаўся, пакуль гэтыя путы згнілі, разарваў іх, і всё. А ў беларускім выпадку як бы гэта нейкая такая, скажем так, жывёла, якой, ну, всё роўна, яна ўжо настолькі змардаваная, змучаная, што ўсё роўна, ёсць той паразіт ці няма яго. І гэта вельмі зручна для самого паразіта. Разумееце, вось у гэтым сэнсе адзінае, што можа як бы так яго скінуць, гэта непрадказальнасць. І ў 20-м годзе мы все заўважылі, што калі наш народ працаваў непрадказальна, так што чэрці не ведалі кожны дзень, куды кідацца, адкуль, дзе будзе мітынг стыхійны, дзе будзе нейкі пратэст, яны не ведалі, што рабіць, у іх была абсалютны ступор. Вось для беларусаў гэта вельмі такая відавочная маркерная кропка — непрадказальнасць. Ну, яшчэ ёсць непрадказальнасць прыродная, так бы казаць, вось чорны лебедь по Насіму Талебу, як я кажу, да? Это як каронавірус, напрыклад, ці яшчэ нешта іншае, то, за што мы, тое, што мы не можам прадказаць, і тое, чым мы не можам кіраваць. Гэта, безумоўна, дыктатуру як бы выбівае. Вось, але, ну, так мэтанакіравана, павольна, эвалюцыйна нічога, мне падаецца, не атрымаецца. Эвалюцыйна нічога, сама яны не зыдуць, яны вельмі моцна, гэтыя паразіты, прысмактаўшыся, яны самі не зыдуць, а зараз абяскроўленае беларускае грамадства само яно іх раздушыць, безумоўна, не зможа. Ну, бачыце, спадар Сяргей, калі пачнецца дынаміка, вайсковая вось гэта сітуацыя, турбулентнасць, то тут абсалютна по-рознаму можа павярнуцца. Мяне абвінавачваюць, скажуць: «Ты вайны хочаш». А я кажу, што стагнацыя — канец для нас. Стагнацыя — гэта ў будучым анексія Беларусі. А тое, што зараз адбудзецца, і я ўжо перакананы, што адбудзецца, гэта, як кажуць, в акно магчымасцяў, і магчымасці будуць, безумоўна. Спадар Сяргей, ну, вы ўжо тут, значыцца, пра рэжым паразважалі, пра Лукашэнку. Безумоўна, такая адметная гістарычная персона, толькі мы не ведаем, як скончыцца ягоная гісторыя. А як вам падаецца, утрымаецца ён зараз, будзе ж за ўладу змагацца ці канец яму? Ён будзе змагацца, безумоўна, як бы, і в гэтым сэнсе я вот трошкі з іншага боку падыду. Я часто ў фейсбуку пишу: не кляніце Лукашэнку, не жадайце яму смерці. Ён павінен быць жывы, здаровы, мы павінны яго судзіць і трансляваць гэта ўсё на весь свет, перакладаючы на асноўныя мовы, адкрытыя суды, каб все ведалі гісторыю людзей, якіх ён знішчыў, закатаваў. Гэта вось я недавно раіў вельмі добры фільм, ён называется «Лабірынт маўчання», про тое, як немцам распавядалі гісторыю Асвенцыма. Вось і также павінна быць зроблена з хунтай, з Лукашенко, з яго пасобнікамі, з усімі. Іх патрэбна, яны павінны быць здаровыя, жывыя і магчы распавесці тое, што яны зрабілі, на ўвесь свет. Вось гэта наша мэта. Як бы, ну і, конечно, ён будзе адцягваць гэта ўсё да апошняга. Ну і хутчэй за ўсё тут яшчэ і расейцы дапамогуць, калі што, бо ён занадта шмат ведае і, як мы бачым, ён любіць пабалбатаць, таму можа штосьці непатрэбнае распавесці. Ну, яго хутчэй за ўсё знішчыць. У мяне ніякіх ілюзій няма. Ну, маё жаданне, конечно, каб ён дайшоў да Гаагі, але я вельмі сумняюся, што расейцы дазволяць это зрабіць. Я чытаў вашыя допісы ў фэйсбуку, ну, бачыў такі вот, адчуваў там пэўны песімізм, і што тычыцца вось вяртання ў Беларусь, што там не раней за 10 год, а потым вот толькі магчыма будзе Ну, так. вярнуцца і гэтак далей. Но сённяшнія вашыя наратывы іншыя. Вы адчуваеце эскалацыю, а эскалацыя таксама, значыцца, можа даць магчымасці. Ну, да чаго вы персанальна рыхтуецеся і да чаго нашым людзям у Беларусі зараз, у гэтыя трывожныя часы, варта рыхтавацца? Да я асабліва ні да чога зараз менавіта не рыхтуюся, таму што яшчэ ў 20-м годзе я для сябе прыняў такую пазіцыю: рабочыя 20-е. Рабочыя 20-е — гэта магічны час, калі можа здарыцца што заўгодна, абсалютна непрадказальны. Яны яшчэ не дашлі да серадзіны. Ось. Яшчэ до 25-го года. І тут ёсць нават і, так бы казаць, навуковы бэкграунд, таму што гэта супадае з 11-гадовым цыклам сонечнай актыўнасці. А актыўнасць сонца, яна звязана з актыўнасцю і людзей. Зараз мы да піку яшчэ не дайшлі. Пік — это 24-25 год сонечнай актыўнасці. І па нейкім там выбухам у сонечнай атмасферы і Па магнітным бурам геамагнітным, якія на нас уздзейнічаюць, мы яшчэ не дайшлі да кульмінацыі. Вось таму як бы да чаго падрыхтавацца? Ну, як я кажу сваім чытачам, у кожнай кватэры павінна быць па адной масцы каронавіруснай, такой прафесійнай, на кожнага члена сям'і і па набору фільтраў. Таму што, глядзіце, і каронавірус распаўсюджваўся праз паветра аэразолямі, для гэтага абараняцца трэба было спецыяльнымі супрацьаэразольнымі фільтрамі, і радыяцыя так распаўсюджваецца як бы. Таму уважлівасць, дасведчанасць і маска класу FFP3 — вось што, в прынцыпе, наш, як бы это казаць, амулет на равучае 20. Гэта як бы зачыніць большую частку патрабаванняў, но у астатнім трэба думаць галавой, канешне, сваёй і мець дасведчаных сяброў. Ну, спадар Сяргей, шчыры дзякую вам за такія канкрэтныя парады. А вось гэтая сонечная актыўнасць, усяго нічога засталося. Гэта ўжо будзе зусім хутка. Шаноўныя сябры, што вы думаеце пра нашу размову? Калі ласка, каментуйце гэтую размову, даглядайце відэа да канца. Чакаем ад вас рэакцыі, калі вы хочаце, каб шырыўся беларусацэнтрычны кантэнт. Спадар Сяргей, шчыры дзякую вам за ўдзел у этой праграме. Дзякую, дзякую вам.